О вы маўклівыя раўніны, як жа прыгожыў гэты час, травы сагнуўшыся спіны і срэбны месяцовы бляск. Трэск цвыркуноў і шолах ветру трывожыць неба цішыню. Усё спіць і поле, спіць і дрэвы, а ягось сёння не заснуў. І толькі калі ледзь замігціць і ўспыхне радасцю гара, святлом цудоўным гая святліць з нябёсаў сышлая зара. І вось тады зачараваны, збіваючы з дзікіх траў расу, пайду, магчыма, назаўжды я, і радасць панясу.